Беларускае войска сцягвае на мяжу з Украінаю артылерыю і дадатковыя падраздзяленні, заявіў намеснік міністра абароны Павел Муравейка. Гэткія крокі лукашэнкаўскі генерал патлумачыў быццам бы правакацыямі з украінскага боку і размяшчэннем каля мяжы украінскай брыгады спецназу. Субота, 29 чэрвеня. У эфіры Белсату аб'ектыў з галоўнымі падзеямі дня. Для вас працуе Александр Баразенко і сёння ў выданні. Еўразвяз синхронизовал для Беларуси обмежаванні, ранее уведенные для России. Ці закрые Захада санкцыйныя лазейкі. Забараняецца транзит тавараў. Тавараў, якія выкарыстоўваюцца для вайскова-прамысловага комплексу Расійскай Федэрацыі. І гэтага падыходу мы дамагаліся таксама. Шанец стацца зоркаю НХЛ. На традыцыйным драфце талентаў найлепшай хакейнай лігі пад другім нумарам абралі беларуса Артёма Леўшунова. Если не в этом, то в следующем году наверняка увидим его в сильнейшей лиге мира, но я думаю, что и в этом году он еще будет там. Юбілей менскага метрапалітэну. 40 гадоў таму у беларускай сталіцы адкрыліся першыя станцыі падземкі. Людей запрашалі адмыслова, давалі квоты на паступленне ў менскія ВНУ і так вось падвялі лічбу пад мільён. І, маўляў, все, трэба будаваць метро. Еўрапейская рада зацвердзіла новыя абмежаванні для эканомікі Беларусі за падтрыманне расійскай агрэсіі супраць Украіны. Яны уніфікуюць раней уведзеныя санкцыі супраць Расіі. Дакумент апублікавалі на афіцыйным сайце Еўрапейскай рады. Гэтак, абмежаванні закранаюць гандаль з Беларусю. Забаронена экспартаваць у нашу краіну тавары і тэхналогіі марскога судаходства, а таксама прадметы раскошы. Імпартаваць з беларускай тэрыторыі цяпер нельга золата, алмазы, гелій, вугаль і сырую нафту. Абмежаванае транспартаванне ў еўразвязе грузаў на зарэгістраваных у Беларусі прычэпах і паўпрычэпах. Для пэўнай катэгорыі тавараў уведзеныя дадатковыя захады экспартнага кантролю. Фізічным і юрыдычным асобам цяпер не дазваляецца аказваць паслугі ўраду Беларусі, дзяржаўным органам і установам. Да таго ж, Еўрапейская рада працягнула забарону на экспарт тавараў і тэхналогіяў падвойнага прызначэння. Важна, што гэтым санкцыйным пакетам забараняецца транзит тавараў. Тавараў, якія выкарыстоўваюцца для вайскова-прамысловага комплексу Расійскай Федэрацыі. І гэтага падыходу мы дамагаліся таксама. Мы дамагаліся таксама забарону на экспарт з Беларусі сырой нафты, бо разумелі, што менавіта праз Беларусь таксама ажыццяўляюцца пастаўкі сырой нафты расійскай вытворчасці на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. Таксама ў гэтым санкцыйным пакеце ўводзіцца забарона на экспарт з тэрыторыі Беларусі такіх тавараў, напрыклад, як алмазы. Таксама Беларусь выкарыстоўвалася дзеля таго, каб абыходзіць у інтарэсах Расійскай Федэрацыі і ствараць магчымасці для экспарту. Мы бачым, што гэта адзін з крокаў, накіраваных на гарманізацыю санкцый, але, напэўна, гэтую працу трэба працягваць. Дэлегацыю афіцыйнага Менску не дапусцілі да ўдзелу ў 31-й штогадовай сесіі парламенцкай асамблеі Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе, АБСЕ, што распачалася сёння ў сталіцы Румыніі, Бухарэсце. У якасці адказу афіцыйны Менск адмовіўся прызнаваць рашэнні адносна Беларусі, якія могуць быць прынятыя падчас сесіі. Гэткую заяву распаўсюдзіла прэсавая служба Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу. Пра намер уладаў Румыніі не дапускаць да ўдзелу ў мерапрыемстве дэлегацыі Расіі і Беларусі стала вядома ў сярэдзіне чэрвеня. Прадстаўнік румынскага МЗС патлумачыў гэтае рашэнне паслядоўнай пазіцыяй краіны ў пытанні расійскай агрэсіі супраць Украіны, а таксама тым, што супраць некаторых удзельнікаў дэлегацыяў уведзеныя санкцыі. Моцны сігнал лукашэнкаўскаму рэжыму, што яго не прызнаюць. Не прызнаюць лукашэнкаўскую палатку, не прызнаюць вынікі лукашэнкаўскіх парламенцкіх выбараў. Ён павінен гэта дакладна разумець, што ён ізгой. Разам з тым гэта і мэсэдж падтрымкі дэмакратычнай супольнасці беларускаму народу пра тое, што мы будзем мець справа з вамі, а не з лукашэнкаўскім рэжымам. Самі лукашэнкаўскія дэпутаты выкарыстоўваюць парламенцкія асамблеі для прапаганды вайны, апраўдання рэпрэсіяў, тэрору. Яны не выкарыстоўваюць гэта як пляцоўку для дыялогу. У ноч з пятніцы на суботу, паводле беларускага часу, у ЗША прайшоў першы раунд чарговага драфту НХЛ.
Клубы наймацнейшай хакейнай лігі свету на штогадовай цырымоніі абралі ў свае шэрагі найлепшых юніёраў. Гэтым разам пад нумарам 2 рэкордным для беларускіх хакеістаў выбралі 18-гадовага Артёма Леўшунова. Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. The Chicago Blackhawks are proud to select Artem Levshunov. Імя беларускага хакеіста Артёма Леўшунова назваў найлепшы навічок НХЛ минулага сезону Конар Бедарт. Ужо ў наступным чэмпіянаце яны могуць згуляць разам у форме Chicago Blackhawks. Я ў захапленні. Моя мара спраўдзілася, і я шчаслівы. Chicago Blackhawks абраў беларускага гульца на драфце навічкоў НХЛ пад другім нумарам. Гэта найвышэйшае дасягненне для нашых хакеістаў. Папярэдні рэкорд належаў Руслану Салею, якога 28 гадоў таму выбраў 9-м Анахайм. Зрэшты, высокі нумар драфту яшчэ не гарантуе, што хакеіст будзе зоркай або зробіць добрую кар'еру ў самай моцнай лізе свету. Сейчас все зависит от него. Видно, что по человеческим качествам, что немаловажно, там за океаном парень очень приличный, открытый такой человек. Если не в этом, то в следующем году наверняка увидим его. Увидим его в сильнейшей лиге мира, но я думаю, что и в этом году он еще будет там. Артём Леўшунов нарадзінец Жлобіна і гадаванец тамтэйшай хакейнай школы. Апошнія 2 сезоны гулец абароны правёў у юніёрскіх лігах за акіянам, дзе атрымаў надзвычай высокія ацэнкі. Габаритный, высокий, очень результативный защитник с хорошим броском, который умеет и забить, и отдать, который здорово выглядит и в оборонительном, в обороне, и в офенсивном хоккее. То есть мне кажется, что Чикаго сделал правильный выбор. Цяпер у НХЛ на сталай аснове гуляюць 2 беларускія легіянеры Ягор Шаранговіч з Кэлгары Флеймс і Алексей Протас з Washington Capitals. Яшчэ дваіх Ілью Салаўёва і Владзіслава Калячонка іхныя клубы эпізадычна выклікалі з мінорнай лігі, але агульны тренд зразумелы. Найбліжэйшым часам колькасць беларусаў у НХЛ можа павялічыцца. Леўшунов сказал, что вельмі рад сегодня находится в Злучаных Штатах Америки. Я думаю, что ему импонуе и лад жыцця, и система падрыхтоўкі, то, як там развиваюць хоккеістаў. І вось гэты момант, это такая реклама, думаю, шмат для каго з маладых беларускіх хоккеістаў ехаць надалей за океан, потому что ёсць вынік. Як хутка Артём Леўшунов зможа дэбютаваць у НХЛ, стане ясна пасля трэнавальнага лагеру клубаў, які адбудзецца ў верасні. Калі беларус зробіць добрае ўражанне на трэнераў Чикаго, то ўжо ў кастрычніку, верагодна, згуляе ў наймацнейшай хакейнай лізе свету. Ян Федарович, Белсат. Расійскія войскі атакавалі сёння днём горад Вальнянск Запорожскай вобласці. Па папярэдняй інфармацыі ад мясцовых уладаў загінулі штонайменей 7 асобаў. На месцы працуюць ратавальнікі. 4 цывільныя асобы загінулі ў пасёлку Нью-Йорк Данецкай вобласці ўкраіны. Расійскія войскі скінулі на паселішча некалькі кіраваных авіабомбаў. Адна з іх трапіла ў шматпавярховік і разбурыла пад'езд. А ў Дняпры ў выніку начнога ракетнага абстрэлу Расіі загінулі прынамсі 1 чалавек. 12 атрымалі раненні. Бах! Просто дверь упала, запах пошел, гарри, вот, пыль пошла, я упала на пол, меня пытались поднять, мне было страшно, я плакала. Лік ахвяраў можа вырасці, папярэдзіў міністр унутраных справаў Украіны Ігор Кліменка. У выніку абстрэлаў абрынулася 4 паверхі 9-павярховіка. Людзі могуць заставацца заблакаванымі ў будынку. Юбілей менскага метрапалітэну. Роўна 40 гадоў таму ў сталічнай падземцы прабег першы цягнік, які злучыў станцыі Інстытут культуры і Маскоўскую. Сёння Менскае метро мае ўжо 33 станцыі, ды з'яўляецца самым запатрабаваным відам грамадскага транспарту. Штогод падземкай карыстаецца каля 230 мільёнаў пасажыраў штогод. А як было раней, раскажа Андрей Суджыц. 29 чэрвеня 1984 года. Станцыя метро плошча Леніна. У першы рэйс адпраўляецца цягнік Менскага метрапалітэну разам з пасажырамі. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Октябрьская. 8 станцыяў працягласцю 8 кіламетраў. Ад Інстытуту культуры да Маскоўскай 11,5 хвілінаў, замест 35 на тралейбусе. Так выглядала сталічнае метро роўна 40 гадоў таму. Мы там в великой компании катались по только что от
открытым метрополітэну, і для нас це було дастаткова дзіўна. І по великому рахунку, это сапраўды, хоць і запозна, але ж было такое транспартнае ўратаванне нашего города. Рост прамысловасці ў сталіцы БССР патрабаваў прытоку працоўнай сілы. Колькасць мінчукоў імкліва расла, і ў 1972 годзе нарадзіўся мільённы жыхар гораду. Транспартная сістэма не спраўлялася з пасажырапатокам. Вось говорю, што гэта штучна зрабілі, то бок людзей запрашалі адмыслова, давалі квоты на паступленне ў менскія ВНУ, і так вось падвялі лічбу пад мільён. І, маўляў, все, трэба будаваць метро. Гэта шмат такія праблемы ў транспарце вырашыла. У 1977-м Савет міністраў СССР нарэшце прыняў рашэнне аб будове падземкі. Працэс заняў 7 гадоў. Менск атрымаў свой метрапалітэн не першы сярод сталіцаў СССР. Да прыкладу, раней падземка з'явілася ў Маскве, Кіеве, Тбілісі, Ташкенце, Баку і Ереване. А вось для камуністычнай Польшчы падземны транспарт не быў у прыярытэце. Метро ў Варшаве адкрылі толькі ў 1995 годзе. За першы год працы сталічны метрапалітэн перавёз 80 мільёнаў чалавек. Пасля того, як все-таки было пабудавана метро в Менску, то значна прасцей стала прыязджаць практычна ў любую кропку. Са з'яўленнем падземкі паўсталі і новыя гарадскія легенды. Хадзілі чуткі, што побач з першай лініяй нібыта існуе яшчэ адна, сакрэтная. Яна звязвае Палац Рэспублікі, КДБ і Дом Раду. І там ёсць адмыслова тоннель, каб самыя найважнейшыя дзяржаўныя гэтыя аб'екты можна было звязаць. Ну а гэтыя адводы гэта проста перагоны паміж лініямі, проста адводы бакавыя. У іх канкрэтна нічога няма і ніякіх, ведаеце, такіх сакрэтаў, як у маскоўскім метро, не магло быць. З цягам часу мапа метро пашыралася. На сёння падземка мае 33 станцыі на 3 лініях агульнай працягласцю больш за 40 кіламетраў. Да канца года плануюць адкрыць яшчэ 3 станцыі зелёналужскай лініі. Аднак зменаў патрабуе і ўжо існая інфраструктура. Трэба таксама палепшаць, я думаю, наземны транспорт, які мае працаваць лепш у звязкі з метрапалітэнам. Трэба палепшаць там навігацыю ў метрапалітэне і ісці да безбар'ернасці большай на тых станцыях, якія яшчэ былі пабудованы ў савецкія часы. Цяпер абмяркоўваюць ужо будаўніцтва 4-й лініі метро. Паводле менскага метрапалітэну яна будзе кальцавая, ды злучыць усе 3 існыя лініі. Андрэй Сульжыц, Белсат. Неўзабаве ў Беларусі стартуе чарговы этап уступнай кампаніі. Большасць ВНУ пачне прымаць дакументы з 12 да 17 ліпеня. Выдача сертыфікатаў цэнтралізаванага тэставання і цэнтралізаванага экзамену стартуе з 1 числа. Пра некаторыя іншыя ліпеньскія новаввядзенні Марына Яновіч. Медычныя даведкі для кіроўцаў і некаторыя віды дыягностыкі павінны патаннець. Міністэрства аховы здароўя з ліпеня зноў усталявала новыя кошты на паслугі ў прыватных медцэнтрах. У выніку цэны на некаторыя віды стаматалагічных паслугаў знізяцца шматкроць. Лекарка, якая працуе ў Беларусі на ўмовах ананімнасці, спрагназавала для Белсату вынік гэткіх зменаў. Усе абмежаванні максімальнага кошту лячэння будуць адбівацца на выбары тэхнікі і матэрыялаў у бок таннейшых, а гэта часцей за ўсё прыводзіць да пагаршэння якасці лекавання. Аплочваць бальнічныя лісты пачнуць у залежнасці ад працоўнага стажу. 100% заробкаў з першага ж дня хваробы, калі стаж перавышае 10 гадоў, а калі яго бракуе 80%. Мінімальны памер бальнічнага прывяжуць да мінімальнай зарплаты. Цяпер гэта 626 рублёў. Зменіцца і сістэма разліку сярэднядзённага заробку. Улічаць не толькі заробкі і прэміі, а ўсе іншыя выплаты, з якіх робяць унёскі ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Очень плотно работали со всеми центрами по обеспечению бюджетных организаций, подключили их тоже к этой системе, отрабатывали, учили их, и на сегодняшний день они все уже реализовывают свой функционал в этой системе. И мы готовы с 1 июля начинать эту работу. Большасць пенсіянераў пачне атрымліваць пенсіі праз банкі. Гэта грамадзяне да 70 гадоў і інваліды 3-й групы, якія жывуць у Менску у абласных раённых цэнтрах. Але людзі старэйшага веку і інваліды 1-й да 2-й групаў, вяскоўцы змогуць атрымліваць пенсіі па-ранейшаму. По таким гражданам, конечно, с учетом того, что мы не можем допустить социальной напряженности, принято уже коллегиальное решение, им будет продолжена в дальнейшем выплата на почте, либо в краткосрочном периоде и с переходом уже по отдельным категориям на более длительный период. Чакаецца і чарговая аптымізацыя сацыяльных паслугаў. Гарантаваны дзяржаваю соцпакет урэжуць для беспрацоўных і бацькоў дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Прыватнікаў, якія аказваюць сацыяльныя паслугі, прымуць
мусяць атрымаць ліцэнзію на такую дзейнасць. Цяжэй будзе ўладкаваць нямоглага ў дом-інтэрнат. Сацслужбы таксама змогуць арганізоўваць пахаванне самотных падапечных, якія памруць у такіх установах. Апроч таго, памер дапамогі на пахаванне трохі падвысіцца і складзе 2219 рублёў. Марина Янович, Белсат. Сапраўдны дзень Беларусі ў Варшаве. У гэтыя хвіліны ў сталіцы Польшы з размахам адбываецца музычна-літаратурны фестываль «Гучна-фест». Мерапрыемства прысвечанае актуальнай беларускай музыцы, сучаснай літаратуры, мастацтву і актывізму. Арганізатарам мерапрыемства выступае Free Беларусь Цэнтр. На месцы працуе мой калега Руслан Ігнатович. Руслан, вітаю і перадаю табе слова. Добрый вечер, Олесь. Добрый вечер, паважаныя гледачы. Гучна-фест разгарнуўся на знакамітых бульварах Віслы. За мою спину вы бачыце сцену, дзе зараз праходзіць музычны канцэрт. Хедлайнеры «Разбітае сэрца пацана» і гурт «Лейбонік» Сергея Башлыкевіча. Апроч канцэрту фестываль спалучыў сустрэчы і дыскусіі, кніжныя выставы і прэзентацыі грамадскіх арганізацыяў. Плошча, на якой разгорнутыя пляцоўкі, складае прыкладна 40 на 300 метраў. Адзін з самых вялікіх стэндаў у арганізацыі «Байсол». Чаму сёння гэта арганізацыя тут прадстаўленая, мы запыталі ў яе сузаснавальніка Андрэя Старыжака. Яго каментар вашай увазе. «Байсолу» абавязкова трэба быць тут, каб пакамунікаваць з тымі людзьмі, якія нам данацяць, якія атрымлівалі ад нас дапамогу, распавесці больш пра нашу арганізацыю. Таму мы сёння праводзім такую спецыяльную віктарыну, у якой людзі могуць адказаць на 10 пытанняў. Калі яны адказваюць на большасць правільна, могуць атрымаць наш мерч. Адна з цікавостак фестывалю – літаратурная выстава. Сёння тут адбылася прэзентацыя зборніка вершаў «Астралябе Божых таямніцаў» Анхелы Эспельсоны Руіс у суправаджэнні музыкантаў Змітра Бартосіка і Юстыны Карпіловіч. Прайшла дыскусія аб сучаснай беларускай жаночай літаратуры. Вялікі выбар кнігаў прадстаўлены на стэндзе беларускага пэн-цэнтру. І вось што нам распавяла яго кіраўніца Тацяна Нядбай. Частка нашых актыўнасцяў – гэта некамерцыйны праект, гэта падтрымка сем'яў палітвязняў, людзей слова, дзеячаў культуры. І кожны, хто тут праходзіць праз гэтыя стэнды, можна або набыць кнігу, такім чынам падтрымліваючы сем'і палітвязняў, або таксама паўдзельнічаць у фармаванні пасылак для тых, хто знаходзіцца ў СІЗА. На фэсце можна зрабіць данаты на дапамогу розным арганізацыям, палітвязням і беларускім добраахвотнікам, якія змагаюцца за свабоду Украіны. Або проста можна паслухаць музыку, пагуляць у шахматы ці настольны тэніс. Фэст гэты працягнецца да 10 гадзінаў вечара, так што жыхары Варшавы могуць паспець атрымаць асалоду ад гэтага беларускага вечара ў польскай сталіцы. Алесь, перадаю табе слова. Дзякуй, Руслан, а мы працягнем. Замест газону з травой гразевае поле. Спаборніцтвы па незвычайным футболе праходзяць у Карыціне на Беласточыне. Так званая балотная ліга чэмпіёнаў сабрала 300 гульцоў, жанчын і мужчын з Польшы, Літвы, Беларусі, Украіны, ды не толькі. Гэта самы буйны ў Еўропе чэмпіянат па балотным футболе. Гэта самы забаўны, самы экстрэмальны, але і самы брудны від футболу. Сабраліся больш за 300 удзельнікаў з усёй Польшчы, а таксама з Беларусі, Літвы, Украіны, Ганны. Балотный футбол – это такая игра, которая дает возможность разрядиться. Не обязательно быть профессиональным футболистом, чтобы мочь играть. А еще эта дисциплина интегрирует тебя со средой, в которой ты живешь.
Тым часам у традыцыйным футболе найлепшыя еўрапейскія зборныя працягваюць выяўляць наймацнейшага на палях Нямецчыны. На Еўра 2024 распачалася стадыя плэй-офф. У першым матчы 1/8 зборная Італіі ў другім тайме прайграе камандзе Швейцарыі з лікам 0-1. А меней чым праз 2 гадзіны гаспадары турніру згуляюць з датчанамі. А ў мяне ж на гэтым усё. Усяго вам добрага і беражыце сябе. Часто кажуць, што дзеці бязлітасныя. О, Ян, здаецца, напусціў у порткі. Гэта расказ пра час сталення.